вельмі радостно доехать до Лодзи. Целый год, а может год с кавалком. Але як не приеду спадарыню Алену сустракаю, вы, мабуть, тут отапливались уже настало, да? Минулый раз вот разом с спадарыней Аленой отзначали, коли такое можно отзначать. Хай бы іншие веселейшие святы и импрезы были на великим таким дни, присвеченным солидарности с нашими зневоленными. Были дискуссии, концерты, артистичные читания, для успомины засталіся самые светлые. Тому як злочинца на место злочинства, як тільки почув пропанову господара Андрея, одразу собрався і приїхав. Вот просто з чемоданом з техніка. Я, может быть, позичу особничок книжки. Книжка, яка у мене вийшла у Польщі у 21-м году, коли я думав, що з'їжджаю з Менску на 3 тижні. За гэтыя 3 тижні ліпецькія почалися погроми у секторы якби літератури, журналістики, чогось такого. Одночасово позамикали шмат організацій. Білоруський ПЕМ, до якого я належу, отримав шерах кримінальних обвинувачень. Усі мої колеги по раді тягом 2 днів з'їхали з Білорусі. А я чоловік лінивий, я не ведаю стихопило меня на спонтанное решение собрать торбу, выехать, але не скористаться. Человеку ленивому чогось не зробити легче, чим зробити. Я просто не вернуся у Беларусь після закінчення такої короткої стипендії, кинув клич, самі ми не місцеві, допоможіть, хто чим може. Ну і треба сказати, дякую добрим людям, які допомагають. Самой істотною для мене допомогою був контакт моего былого студента. В некий момент мне позвонили: «Спадар Хаданович, я ваш былый студент філологічного факультету, ви мене не пам'ятаєте, бо я часто пропускав ваші лекції, але на ті некалькі, на які я сходив, це було наогул були лекції, на які я ходив, на інші. Карацей, ви самий ненудний лектор, якого ми помним з колегами, а тому тінізуємося ми робленням білоруського літературного контенту і з цього моменту, ось коли з одного боку режим розгромив усе, до чого ручонки дотягнулися, до усі інстанції незалежної культури, ми самі з вами перетвораємося у такі інстанції і інституції. Починаємо горизонтально, як зараз модно казати, да? Організовуватися, самоорганізовуватися, підтримувати одного, коротей, коли є ще не підписані на літературний YouTube Хадановича, зробіть це просто зараз. Бо завтра увечері буде черговий, я сподіваюся, не самий нудний выпуск, а опошнее, что можно поглядеть, это про Василя Быкова и его мастацкую автобиографию «Долгая дорога додому». Так супало, что это вышло на ягоный день на родину, а праз пару дзён был день памяти до Василя Быкова, 20 год, як ён отлетел, я сподіваюся, у лепший свет, чым сённяшні наш, і глядзіць на нас адтуль з дзіўнай сумесю спачування. І, ведаеце, часам у прарочыцы Кассандры, мабыць, было такое адчуванне: я ж вам казала, а вы мне не верылі. Да? Пессімістычныя прагнозы Василя Быкова спраўджваюцца з дзіўнай, часам жахлівай даслоўнасцю. Все, что списывалось на пессимизм, на змрочность погляда. Чомусь-то мы опынулись у самых змрочных антиутопиях. Ну, а далее, як бы, ну что, будем танцевать и притуптывать на холоде по сугробах, как жыццё наше зрабілася радостным, как
мы самі былі гаспадарамі таго жыцця, якое пражываем, каб Беларусь была там, дзе мы дыхаем, дзе робім гэта гучна, дзе чуваць наш подых, наши словы, відаць нашу дзейнасць. Мабыць, я заўсёды з лёгкай зайздрасцю паглядаў на армян. Яны кажуць, што яны жывуць па ўсім свеце, а ў Ереване ў іх офіс. Я заўсёды з зайздрасцю паглядаў на украінцаў, якія паставілі найвялікшую колькасць помнікаў Тараса Шевченка ў свеце. Украіна там, дзе стаяць помнікі Тарасу Григорьевичу Шевченку, як мы разумеем. Гэтых помнікаў больш крышачку, чым помнікаў Адаму Міцкевічу. А помнікаў Пушкіну робяцца ўсё менш у свеце, іх зрынаюць з рэдкай чарговасцю. Карацей, я намекаю на тое, што жывыя актыўныя беларусы самі сабе жывыя і дзейсныя, як дзейсныя вулканы, да? Беларушчыны і нейкай такой справы. Яна жыве, калі штосьці для гэтага робім мы. І я сваю, як сказаць, свае 5 копеек у школе ў такіх выпадках казалі. У Польшчы ходзіць іншая нацыянальная валюта. Але нешта вам прачытаю, у перапынках скажу і заспеваю. Слухайте, давайте адразу заспеваем. Как гэта пачалося адразу пафасна, давайте пачнем з тэкста лаўрэата Нобелеўскай узнагароды. Дзяўчынка малая пачула Нобелеўскую узнагароду і уцекла. Але гэта будзе не Светлана Александровна Алексеевич, яна, я спадзяюся, не піша песень, альбо мы яшчэ даведаемся, калі апублікуе гэта. Нобелеўскім лаўрэатам будзе Боб Дылан. Гэты верш хто толькі не перакладаў. Ёсць две секты, аптымісты і песімісты, якія па-рознаму разумеюць фразу «blowing in the wind». Задаеш пытанне, а адказ гучыць у ветры. Так? Аптымісты гавораць, што за гэтым ветрам стаіць нешта большае. Ці не Господ Бог делікатна дае нам зразумець штосьці. Да? А далей пачынаецца збор ахвяраванняў царкоўных пасля гэтай песні. Песімісты гавораць, калі адзінае, да чаго дакрычацца можна, гэта рэха, якое табе адкажа ветрам. Ну і канцэпцыя паэта. У мяне штосьці пасярэдзіне. Колькі дарог трэба людзям прайсці, каб да людзей дараслі, колькі начэй над патопам ляціць гомбу дароднай зямлі, колькі гарматаў страляць не па нас, пакулі не знойдзем адказ.
на ветер усе. Словы в отказ только и ветер несе, только и на ветер усе. Ну і давайте одразу некую хулиганскую нотку поставлю. Песенька, якую мне замовили. Вот я звичайно роблю альбо хулиганские каверы, альбо спробую влезти у скуру автора, а як би ён серйозно написав то і ті інше, каб мав такое щастя, як ми з вами володав ці володала білоруською мовою. Перший приклад був спробою з серйозного перекладу, а зараз буде такий іронічний переспів. Пісні The Pox, щось на межі пост-фолка, панка, чогось ще, що мені замовили дітюки на чолі з Олесем Денисовим, якого ви ведаєте. Для триб'юта їм було потрібно. Герой пісні Stream of Whiskey, ці Stream of the Whiskey, я не пам'ятаю, ці The Stream of the Whiskey. Герой ірландського одродження Біл. Ён піў пры ўсіх рэжымах, сядзеў у турме пры ўсіх рэжымах, падсаджаны на бутэльку сваёй бабулі ў 8гадовым узросце. Это першая документальная згадка, бо ў бабулі, яна таксама дзеячка ірландскага адраджэння, запыталіся, чаму ваш унучак крывы. А яна адказала, ён не крывы, ён п'яны. Так бы мовіць, пачатак дзейнасці быў пакладзены, а по-беларуску ад мяне папрасілі поменять его на некого белорусского деяча. Но я задумался, кто такие ці то кривы, ці пьяны будет. Первую думку Зенон Станиславович Поздняк откинул, як не пераканаўчую, бо есть шанец быть з'едзеным адначасова як аматарамі, так і праціўнікамі з гадамі да славутага палітыка. Зразумеў, што выратаваць нас можа толькі літаратура. По-ранейшаму пісьменнікі адпрацоўваюць там, дзе іншыя сегменты і сектары нашага грамадства і дзейнасці не дапрацоўваюць. Інакш кажучы, слава Владимиру Семеновичу Караткевичу і ягонаму Гервасію Валіваху, які, па-першае, насіў сваё неба з сабой, як вы помните, па-другое, больш удала, чым Астап Бендер спёр ладдзю з адной шахматнай дошкі, перамогши саму смерть. Ну і у бутэльку, як ви розумієте, ён заглядваў з глыбокім веданнем гэтай справы. Я буду ідэоцкі ля-ля-лякаць, можна гэта рабіць ідэатычным хорам разам са мной. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Герой, як жить далей, а
то ў баре ёсць півасі 15 куфлёўка, не бегаць 2 разы, і я крочу, у шынок, дзе налеюць днём і ноччу, і я крочу, у наскочыне саскочу, у наскочыне саскочу, трывожны момант, калі пачну што-небудзь чытаць. Давайте пачну з такога для Соні і Міколы, бацькоў прысутнай тут Арыны, якая з віп-ложы паглядае на нас. Ніколі не чытаў такі верш, паходзіць з кніжкі Берлібры, называецца «Вучуся ходить», про Андрюшу Хадановича ўзроўню 16 год тому маладога тату. Калі ты пачнеш пісаць дзіцячыя вершы? Пытаюцца ў мяне. А я не ведаю. Яшчэ вельмі далёкі ад пісьменнасці. Пакуль я толькі вучуся хадзіць, трымаючыся за твой вазок. Толькі вучуся ў цябе першым словам. Раней я думаў, што сіла – гэта калі падымаеш цяжкую гантэль, потым пудовую гіру, потым двухпудовую. Цяпер я падымаю на руках твой вазочак і спускаю яго па сходах, але так, каб ты не прачнулася. І добра, што навокаль дождж, а я без парасона. Усе акуляры ў кроплях, і мінакам не відаць, што ў мяне на вачах. Але да дзіцячых вершаў гэта не мае ніякага дачынення, бо табе чытаць пра такое, дзякуй Богу, яшчэ не цікава. Давайте мэтавая аўдыторыя крышачку падрастае. На ўздагон, ці мы зараз у такім міжкалендарным, так, паганскім адцінку часу паміж сярэдзінай лета і іншай сярэдзінай лета, да, бо блытаемся, калі адзначаць купалле. Прапаную да іншага рытуалу магічнага беларускага далучыцца. Парная лічба называецца. Асабліва прысвечана тым, хто калісьці рамонак так па пялёстках абрываў. Прызнайцеся, былі? Так. Былі, цудоўна. Хто зразумееце пра што? Парная лічба. Дзяўчына прыходзіць у краму. Дзяўчына купляе рамонкавую гарбату. Пакунак на 20 аднаразовых пакетикаў. Дзяўчына прыносіць пакунак дадому. Дзяўчына выцягвае пакетики па адным. Варожачы. Кахае, не кахае. Кахае, не кахае. Кахае, не кахае. Кахае. Хоць ведае, як бывае ў жыцці з парнай лічбай. А што рабіць? Рамонкавую гарбату на 25 пакетикаў зноў раскупілі іншыя дзяўчаты. Вершык, які падарыў назву маёй аўдыякніжцы, кніжцы першай, такое не забываецца. Дима Дмитрыеў, зараз жыхар Гданьска і знакаміты беларускі гулец у бейсбол, зрабіў аўдыяверсію гэтага ўсяго, я толькі начытку. Я прыходжу у абмен валюты. Памяняць на верасень людзі, памяняць на грошы гады, каб не бедны і малады.
каб яшчэ раз пабыць дзіцёнкам, абмяняцца з табою пярсцёнкам, каб жадалі кахання у тосце, каб жывыя усе нашы госці, па якім мяняеце курс. Толькі дзяўчына зноў не ў курсе. Да, правильно, можно не пляскать паміж. Можна не. Бо аўтар да гэтага хутка прывыкае, як вы бачыце, да? А потым пачынае напружвацца. Можна пляскаць у момант, калі я чапляю альбо, наадварот, адчапляю гітару, бо трэба гэтую неёмкую паузу чымсьці запоўніць. Верш, давайте яшчэ адзін верлібрык прачытаю, а потым на рыфмы нейкія перайду. Называется «Плакали, знаем». Есть выраз «плавали, знаем», да, я калісьці закарэктаваў. Для мяне самы трагічны магчымы верш, чаму, слухаючы яго, хіхікаюць, я не ведаю, мабыць, вся справа у людской, ну, што словы значаць для нас. Мы чуем адны і тыя ж словы, але чуем іх па-рознаму. Плакалі, знаем. Хлопчык 3 гадоў крочыць побач з маці. А потым я зваліцца, як трахнецца аб асфальт. Каленка разбітая ў кров, але не плача. 3гадовыя мужчыны не плачуць. Падымаецца, атрасаецца і незалежным тонам прамаўляе. Ледзь не ўпаў. Хлопчык 4 гадоў ляжыць на аперацыйным стале. І вось-вось заплача, бо які ён ужо мужчына, калі цёця доктар корпаецца чымсьці жалезным яму ў пісе. Дзякуй, хоць бацькоў не пусцілі. Хлопчык 5 гадоў дачакаўся смачнай перадачы ў свой загарадны туберкулёзны санаторый. І на радасцях з'еў яе ўсю. Вось толькі памыліўся шафою, а потым дзяўчынка нешта шукала ў ёй, не знайшла і заплакала. І хлопчык з ёй за кампанію. Бо хрен з імі, з апельсінамі, у санаторыі зноў каранцін. І бацькоў не пусцілі. Вунь яны там за вакном, махаюць яму рукамі, покуль ён жарэ чужую перадачу. Бацька 3месячнай дачкі па дарозе ў лазерную клініку падслухоўвае размову. Хлопчык 3 гадоў крочыць побач з маці. Мама, а ведаеш, ты таксама памрэш. Што ты такое вярзеш? Ты што, хочаш, каб твоя мама памерла? Нет, я не хочу. Я просто нагадываю. Господи, хай докторка з лазернай лінзою не памыліцца. Беражы на дарозе усіх твоих раздзяўбае, усіх сляпых і тых, кому сёння закапалі вочы. Ведаеце, у арыгінале гэтай песні ёсць радочак «I need you, I don't need you». Я не знайшоў іншага спосабу перакласці, як «кахае, не кахае», карацей лічыць у працягам верша пра рамонкавую гарбату. Арыгінал напісаў Леонард Коэн, вялікі і цудоўны. Дилана я уже, усе ў свеце меламаны на диланістаў і каіністаў, да, добра, не каіністаў, дзеляцца як каініст, конечно. Песня называется «Челси Готель», такі рэальна ёсць у Нью-Йорку. Прыехаўшы туды аднойчы на 5 дзён у жыцці, я адразу папёрся туды як у паломніцтва. І ведаеце, гэтыя мудрыя нью-йоркскія еўрэі. Я приехал, а там уже бомж. Причем гэты бомж, як 2 кроплі воды, падобны да Леонарда Коэна. Ці то ему подказали, ці ён сам здагадался, у якім месцы ему будуць падаваць з падвойным і патроеным энтузиазмом. Песня памяти Дженнис Джоплин, мы уже не можем проверить, что там было, не было. Сексуальной як бы абгорцы схаванае штосьці большае, штосьці сентыментальнае, кранальнае. А песня разышлася на мемы. Адзін вельмі раю дзяўчатам, калі вам спрабуюць дурыць галаву
хлопцы, ці нават людзі вашага полу зараз розныя рэчы ў свеце дзеяцца. Трэба сказаць дзве фразы з вялікай паузай паміж фразамі. Першая фраза: «Я сплю толькі з прыгожымі», і доўга-доўга трымаць паузу. А потым дадаць: «Але зраблю для цябе выключэнне». Так, як бы песенная Дженніс Джоплін сказала песенному Леонарду Коэну. Помню Челси-готель, ты моя Наусусе. Мы с тобой тусили в Нью-Йорку. Коли ты мне на смех расшпилила прорех, лимузины шагали знадворку. Мы вздыхали по грошах, и вип-харастве мы хотели то прорвал, то узвышаў. Мы спявали аб тым, што каханнем заве ветэран рок-н-ролу, што выжыў. Але трэба ісці всё далей по жыцці безнадзейней, бездомней, злей. Бо я страціў цябе, и конец ворожбе. Кахая, не кахая, кахая, не кахая, кахая, и так далее. Помню Челси-готель, ты моя Наусусе. Ты казала, як зорка на сцене. Фантазер на зямлю, я з прыгожымі сплю. Ты с тобой зраблю выключение. Я глядел, як збираешь у хвост волосы, очмуроны прыгожими снами. Ты казала, нехай мы не узоры красы, але наша музыка з нами. Але трэба ісці всё далей по жыцці безнадзейней, бездомней, злей. Я стратил цябе, и конец ворожбе. Кахая, не кахая, кахая, не кахая. I need you, I don't need you. Не кахая, и так далее. А ти быў гэты псих, што любіў больш за ўсіх, безнадейней, злей и бездомней. Помню Челси-готель, ты моя Наусусе. Не моя. И не ты. И не помню. Леонард Коэн, его студии на тему чоловічої пам'яті. Ну, давайте спробую. Не факт, что не налажаю. Я притираюсь, як би до гітари навучиться терпеть мене. Песню, навокал якой я так гадоў 6 ходил, кружлял, облизывался и думал, як же упаковать у короткую фразу, каб столькі ж складоў, колькі по-ангельску займала фраза I'm your man. Як гэта ўсё я твой чел, да, укласці, упаковать, але каб гэта гучала, як бы, ну вы разумееце, да? Не сорамна, эквістылістычна, так бы мовіць, не толькі эквірытмічна з арыгіналам. І раптам мяне як бы асеніло, а што важнее? Пытанне для мужчын, бо жанчыны ведаюць добры адказ. Мэн альбо йо у гэтай песні. Йо, безумоўна, радуецца жанчыны слухаць. У нас хорошыя, класныя беларускія мужчыны. Я потым пра гэты верш прачытаю, нагадайце мне, калі забуду. Тым рэч, па-ангельску гэта мэн толькі сігналізуе пра род, да? Нашмат важней, што лірычны герой гатовы зрабіць для лірычнай гераіні в гэтым тэксце.
Ну, Коэн поздний с оркестром выступал, и видите, что у меня за спиной лётае Михаил Фінберг и еще штук 30 музыкаў-коллаборантов. Сверху светится молодечный 93, и мы все радостно для вас спеваем. Як маньяк тебе можешь мне разбить ущент машину, можешь учинить своему мужчину мордобой. И я весь твой, скажешь мне боксером быть, на ринг пойду с шофером быть, куды поедем, милая? Погулять у доктора хотела, откажу за кожный лапик тела головой. Я весь твой, на месяцы повесится я пес на ланцу, и я только мусил, столько хрусил, только зараз не могу. И я хмели тут слез, счастливый вез, не светит нам двоим, але я буду быть, наполню сну и рвать сердце и грызти простину, пусти свой грешный рай. Тут у оригинале спевается долгое, протяглое, пожатливое «плиз», а по-белорусскому можно подтягнуть «дай». Давайте попробуем, потренируемся. Пусти у свой грешный рай, пробачи, дай быть твоим. Никто дай не подтягнул, но у нас есть еще один курс для тренировок. Хочешь не споздниться на веселье, я спыню техник. Хочешь ночь провести на панели без меня, я сник. Хочешь батьку для своего дитяти, хочешь по траве со мной гулять под травой. Я весь твой, на месяцы повесится я пес на ланцу, я руки мусил, столько хрустил, только зараз не могу. И я хмели слез, счастливый вез, не светит нам двоим, але я буду быть, напомню сну и рвать сердце и грызти простину. Пусти свой грешный рай, пробачи, дай быть твоим. Хочешь не споздниться на веселье, я спыню. Хочешь ночь провести на панели без меня, я из них. Хочешь батьку для своего дитяти, хочешь по траве со мной гулять под травой. I'm your man. Ховаться як словы гулять по траве, типа травой, поменяли свой сенс после смерти Леонарда Коэна. Засим мне ты
ты почуйте. Больш памянялі сэнс толькі радочак з песні «Гатэль Беларусь», які я напісаў разам з ліцэістамі гуманітарнага ліцэя. Яны зрабілі аранжыроўку. Я зараз заспяваю, а вы са мной, бо у гэтай песні няма ніводнага майго слова. Мелодыя крадзеная, як усе мелодыі, якія я вам спяваю, але тут і словы таксама старанна і грунтоўна пакрадзеныя з філалагічным спрытам Андрэя Хадановича. Это як бы штука называецца навукоўцамі цынтонам, як з цаглінак дом, да? Гэты дом збудаваны з цытатаў. Усе цытаты альбо з беларускіх песень, альбо з беларускіх вершаў. Большасць з іх з падручнікаў. Можете загінаць пальцы, што пазнаеце. Где мой край, там, где песню беловежек пеет, солнце в нашем оконце распускает косы свои, и он за пущей, за лесом, за болотом с грибой, манишь Польшею и Россию, Украину и Литвой. Мой родный путь, я ты милый, песня соловья, отдых ручья, реха глухая. Забыть тебе немаю силы, Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя. Уковалась зюля, по лесе чабор, вышла минская шляхта на простор, на широкий простор. Кто смеется опошний, пан сахи косы, собралась пена посота золотые ткать поясы. Ти смачно, дядечка, признайся, чуть виры свои, чуть виры свои, чуть виры свои. Паскудство, брат, ты не выдайся, дева соток нет, дева соток нет, дева соток нет. Только в сердце почую, за краину я жах, вспомнил узкую браму святую и воякал на грозных конях. Чорний замок Ольшанський зустракає гостей. Каб любить Беларусь свою, треба дома былось частей. Поэт сказал ей зайчину, запах ушей пес, задрючий лес, за усонний лес. О, Беларусь моя житина, such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Мой родный путь, я ты милый, песня соловья, отдых ручья, река пугая. Забыть тебе немаю силы, Беларусь моя, Беларусь моя, Беларусь моя. Ведали б вы, як рагаталі люди шмат гадоў таму з гэтага радочку, каб любіць Беларусь, трэба дома бываць часцей. Зараз эмоцыі скарэктаваліся. Цудоўна, я ў гэты час яшчэ памахаю
кніжкай і прачытаю што-небудзь з другога яе раздзелу. Яна зроблена, ну, па-першае, як білінгва. Па ёй можна, ў прынцыпе, на B2, так, C1 падцягнуць польскую мову, чытаючы пераклады справа польскія. Это дзіўная для аўтара, дарэчы, эфект. Чытаеш на замежнай мове і ўсё разумееш. Я свае вершы нават па-карейску разумею, калі читаю. Адзінае, што іерогліфы чытаць не магу. Калі сфотаграфаваць мабільнікам і як бы транслітараваць, гэта ёсць мудрыя праграмы, адразу ўсё разумееш. Так вось, спачатку з 6 кніжак выбраная, а напрыканцы тэксты, якія пісаліся з 20-го, вытрымаеце, не будзе вам як бы, бо людзі адным падабаецца, другіх трыгерыць. Калі я прачытаю некалькі тэкстаў так з 20-го, 21-го, 22-го году і прачытаю і пачну відаць з аптымістычнага тэкста, які называецца «На березе волі». Мне яго замовіла геніальная кампазітарка. Мы зразумелі, што гэта пачатак вялікай дружбы, як у фільме «Касабланка», і пачалі разам лабаць і рабіць культурны прадукт. Супрацоўніцтва скончыцца неўзабаве, у сэнсе, у хорошым сэнсе скончыцца, міжнароднай прэм'ерай оперы «Дзікае паляванне» караля Стаха. Пачалося ўсё з таго, што Падгайская пазваніла мне, па-моему, у пятніцу, у дзень 14 жніўня. И кажа такое: Андрей, у тебя задача до ночи написать шедевр. Чаму до ночи? Бо за ноч я ж зраблю з гэтага музычны шедевр, а потым у нас будзе одна рэпетыцыя, і з адной рэпетыцыі мы о 12-й заспяваем шедевр, які ўжо ў выглядзе песні атрымаецца. Тады толькі пачыналі выходзіць музыкі на пратэсты. Помните, гэтыя самыя дысцыплінаваныя беларускія пратэсты у абедзеннай перапынак. З гадзіны до другой ці з 12-й до 13-й на ганачку філармоніі, пакуль менты не пачалі ганяць. Але з гэтых пратэстаў цэлы рух, а потым вольны хор і яшчэ некалькі праектаў музычных паўсталі. Але наступны дзень, слухайце, беларусы дысцыплінаваныя людзі. Нават я, не кажучы пра Падгайскую, напісаў нешта. Калі менш сур'ёзна, то наступнага дня у нядзелю ўсё адбывалася так, як у вершы суботнім было апісана, і песня спявалася. Лето, на березе волі, да ранку немного, стужачка сонца, а потым яшчэ. Воля не ловіцца ў рукі, разліп зямнога. Хваля не ловіцца ў рэкі, бо сонца цячэ. Хваля мацнее, і свет на вачах маладзее. Юны прачнуўся, і слёз не хавае стары. Сонца ўстае, і прыходзіць у горад надзея. Дзень надыходзіць, і страх пакідае двары. Двор упадае ў завулак у вуліцу, вуліца скверам, праспектам і плошчам нясе вестку, што самае чэрствае сэрца расчуліцца, і ў немагчымую праўду паверыць усе. Сонца прыходзіць да ўсіх, не пакрыўдзіць ніводнага, і ператворыцца кожны, каго не вазьмі, кволы, заплаканы раб, у героя свабодных. Людзі — народ, а народ застанецца людзьмі. Памяць герояў святлом ахінаюць нябёсы, сонечнай стужкай, гарачай сцежкай крыві. Скрадзены голас вяртаецца ў хор шматгалосы. Лето на березе волі, бяры і плыві. І давайте, бо горача робіцца ад гэтых летніх вершаў, калі пачынаецца 30-градусная спёка, найлепей пачынаць чытаць навагоднія і калядныя вершы. Тады нават камары перастаюць кусаць, яны пераконваюцца, што справа зімовая, і ўпадаюць у спячку. Галоўнае, каб у спячку не ўпадалі слухачы і чытачы. У канцы верша я бязбожна спекулюю на уласным перакладзе, які выплыве ў канцы тэкста. Цемра
ветер и снег. Студень загнал у кут. Кто захотел, сбег. Кто не хотел, тут. Не выбирая родим. Просто место и час. Где у бездойни глядим. А бездойни у нас. Где у папяровым листе скресленные томы, где завируха мете под фонограмму зимы, крапая страхом ночь, кратая в окна стыль, каже смелому збоч, каже упартому кінь, селить у сны кошмар, топить святло уночі, марності власних мар, не розуміючи, як патлумачить тим з ядовитим хвостом, той, хто будує дим, больш не збудує дом. І як не катує дитя в страшній казці айчим, наша казка життя скончиться. Ясно чим? Дихай на пальці зими, покой сонця в грудях, над мурами турми. Завтра вивісить стяг. З вашого дозволу тоді заспіваю пісню. Редкий випадок, коли є пісня на мої верші, а не мой переклад нейкого кавера, да? В сенсі не нейкого шедевру. Той випадок, коли з моего вершика зробили шедевр. Это незалежно от того, что написал я, потому что она такая таленовитая, крутая и харизматичная. Я про Аню Хитрик, якая на Новый год, у 20-м, написала, кажешь, а что я все по-русски, там спеваю в своем Израиле, напиши мне белорусский новогодний текст, про что мы думаем, про что мы, ну вот как просто мне было. Не факт, што будзе весела, але яна вельмі прыгожы кліп з гэтага зрабіла, з мужам яны гэта пад гітару запісалі, калі карацей не спадабаецца маё выкананне, усе на YouTube слухаць, як гэта спявае. Судзя, мы аднолькавае права, ў прынцыпе, мы суаўтары песні, таму нават я маю права яе спяваць, чым і карыстаюся. Да, з верша вылетела одна строфа, і правильно, але читать її треба. Я як епіграф зараз почитаю строфу, яку Аня викинула, а остальные проспеваю. Контрабанду деда Миколая на оленях привезуть тебе и запалить. Зорочка малая, елочку по схеме БЧБ. У песню пьяно не клалась, а у верши, может быть. Новогодняя поштовка. Будем готовать на святый печиво, рихтовать презенты и дары. Будем жить бесстрашно и беспечно на своей земли, господари. Лёс, як новогодняя поштовка, что сестры на волю пиша брат, краты, это только подрихтовка до життя. Ти не існує крат, лёс, як новогодняя поштовка, что сестры на волю пиша брат, краты, это только подрихтовка до життя. Ти не існує крат.
не бояться кроков уночи. Во всю мощь не гнать по хололёде, а на святых печево пячи. Лёс я новогодняя, во что, вся сына Богу пиша брат, краты, готовки подрыхтовка життя. Тіней існує крапель, я новогодняя, во что, вся сына Богу пиша брат, краты, готовки подрыхтовка життя. Тіней існує крас, є існує крас. Зараз спробую. Добре. Все мы сусіди у этом маленьком свете. Хай нам буде хорошо і комфортно побач одно з одним. Я спробую страшную штуку зробити. Давайте я вам з будучої книжки что-нибудь прочитаю, что вы тут. Не успрымайте это як антирекламу того, что уже есть. Але не могу не сказать, ну, белорусские выдавцы зараз крутятся як могут, стоять кто на двух вушах, а кто уже на одним вуху, бо на двух не выпадает. У тым ліку, ну, вы ведаете, что у Лондоне функционует Скорина пресс, да? У Празе выдавецтва Весна ці Весна, у Варшаве обновился Андрей Янушкевич як кнігаўка, а Таня Недбай стварыла дзіўнае варшаўскае выдавецтва «Полацкія лабірынты». Злые языки поляцкими лабиринтами, да, обзывают. Один из таких проектов — серия книг поэзии, якую Дима Строцаў, вельми заслуженный для меня человек, беспречно, вельми добрый поэт и громадянин, робіць у Берлине, выдае серию белорусскомовной, здавалося, что ему, русскомовному поэту, да, это выдавать и подтримувати. Вот там уже вышли книги, вельми хорошие, Насты Кудасовой, Кристины Бандуриной, Ганны Северинец, еще некалькі, и я так само подмазался. Книга будет называться «На березе воли», может быть, самая конъюнктурная, как вы разумеете, это правильная, по-моему, конъюнктура. Давайте я вам прочитаю несколько текстов, и позднейших уже. То есть страшно читать. Иммигрантская песня. Я не подглядывал у Башлыкевича, да, які позавчора ці вчора это опубликовал. Это ей уже пару годов есть. Ты, свет, пораўнаў з больницей, где хочем изменить покой. Одним окно з навальницы, каб волю достать рукой, другим молочные реки. И просто у вырай мосты, з яких спяваюць нам реги нескораныя коты. Цяпер благослови ці вылай ілюзії тых гадзін. Пайшлі па вясёлцы у вырай, а трапілі ў карантын, нібы у забытай паэме, дзе словаў даўно не чутно, дзве грацыі, імі ды эмі. У бел-чорна-белым кіно.
Сплывают туды, где лепей у новый цудовный свет. Сляпянка с великой слепней с-под веек глядять ему след. А свет, гуляя с душою, покуль до мэты бежим. И робить своим чужое, як дома, свое чужим. Мы дивимся новым стилем, мы дыхаем про запас. Годинник под іншим шпилем показывая інший час. С галинок чужой просторы сбираем гнезда свои. Жабрак с веселковой торбы. Надея нам дає. И перш чым прочитать, может быть, самый пафосный верш сегодня, прочитаю хулиганский. Вы бываете в Варшаве, я сподіваюся, проездом, да, часом інакш не атрымліваецца проехать, да? Ёсць сярод іншых вуліц варшаўскіх. Большасць, конечно, варшаўскіх вуліц гэта розных заслужаных генералаў рознай эпохі, да, змагароў за польскую незалежнасць, збольшага правых, кансерватыўных, але ёсць мілая выспачка ва ўсім гэтым, вуліца Кубуся Пухатка. Да, Винни-Пуха. А я там аднойчы подглядзеў бомжа. И такі классный кабинет был у гэтага бомжары организованы, что я ему, в принципе, на той момент я не кепска был уладкаваны, але крышечку позайздросціў. Вот короткую справаздачу своей же зайздрасці зараз вам прочитаю. Бомж на улице Винни-Пуха, не губляя присутності духу. Адчувае сябе на шару прэзідэнтам земнога шару. Мае лавачку для начлегаў і павагу сярод калегаў. А прачнецца зранку ў калюзе, душ з пахмелля, вода, all-inclusive, сустракае сонце весною, астатняе нажыўное. Пільна сочыць, як сочыш ты, як самец кліча самку ў густы. Уздыхае, бедная птушка. У мяне іх цэлая стужка у смартфоне. Парам-парам. Мне касцёл завёў Інстаграм. Бо жыву і ў зямным жыцці, там, дзе маем, паводле веры. Але ўсім туды не зайсці, бо ў кагось надта вузкія дзверы. Ну і яшчэ адзін варшаўскі тэкст, ён 1 жніўня невыпадкова пісаўся ў гадавіну варшаўскага паўстання. Вось, здавалася, была безнадзейная справа, да? Не толькі ў нас такое бывае. А я сабе пафантазіяваў. Ёсць рэальны музей варшаўскага паўстання. Ён, як бы сказаць, не вельмі ў маёй стылістыцы, ён празмерна пафасны. Мне еўрэйскі, скажем, музей Полін нашмат больш у Польшчы падабаецца. Але ён у чымсьці правільны, безумоўна. А я сабе пафантазіяваў, як будзе выглядаць беларускі музей. Тады яшчэ не было музея вольнай Беларусі, от трэба з іх нейкія працэнты. Альбо прынамсі на стенцы размясціць тэкст, але пакуль няма, слухайце з маіх вуст. Ён доўгі, змрочны, але ў канцы, спойлер, у канцы ўсё добра. І з'явіцца шмат музеяў, бо зробяць файна, з любоўю. Музей разлучаных сем'яў, знявечанага здароўя. Музей жнівеньскай спёкі і студзеньскай лютай замяці. Музей маршрутаў на ўцёкі. Музей ператрусу памяти, музей подозровых клеток, музей небяспечных строев, музей аднолькавых сведок, музей аднолькавых мроев, музей души, что лютее, музей тревожной торбы, музей апошняй надеи на свет справедливый и добрый, заплечники и валлівские з музея помсты паскуды. Музей узятой подписки про твой невыезд никуды. Музей эмоцыйных арэляў,
рулетка масак і твараў. Музей таго, хто не стрэліў. Музей таго, хто не ударыў. Музей дваровага рэха, падпольнай песні і танцы. Таго, хто не змог і з'ехаў. Таго, хто здолеў застацца. Не злічыш паверхаў і заляў. Хадзі, покуль носяць ногі. Бо шмат яшчэ філіалаў музею тваёй мировой. Страшно реагуете, одразу хочется легче у труну и кокетливо чекать орденов на червоных подушках. Давайте что-нибудь заспеваю. О, давайте, вельмі пафосная баллада, што ў ёй незвычайнага. Гэта народная баллада з жывым аўтарам. Усе ірландцы лічаць яе ірландскай народнай балладай, а паэт Сент-Джон, там не памятаю, як зараз блытаюсь, але выгугліваюцца лёгка. The Fields of Athenry. Athenry – гэта мясцовасць у Ірландыі. Баллада пра час, ну, ведаеце, не толькі Сталін, голад, Галадамор в Украине ці ў Беларусі, пра што менш вядома правакаваў. Брытанская імперія свой час спрычынілася да ірландскага голаду. Праз гэта некалькі плюсаў і некалькі мінусаў. Некалькі мінусаў, што скарацілася колькасць ірландскага піва і віскі. Да? У шатландцаў іх сотні гатункаў, а у ірландцаў на парадак менш. Это минус. Плюс, что у Злучаных Штатах з'явилась ирландская мафия. Да? Поэтичная такая штука. Карацей. Муж краде з британской казармы для жонки и дочки хлеб, каб их накормить, за что трапляя, конечно, под суд. Его карают так, как у Британской империи, злочинцев высылаючи на далекий континент, да, Австралию, Новую Зеландию. Песня называется «The Fields of Athenry». Як ратаў уначы чуў голас я жанчын. Як ратаў уначы чуў голас я жанчын. Я чуў адказ мужчыны. Зноў адзін стрымны радок будзе. Што мне іх імперская турма ратаваў сваю сям'ю і на катарзе згнію, а дзіця свабодным вырасцеш сама. Там, где калеча рейведе, мы кахали и свободными были. Там на те вышини урожаем добрыни, зеленые поли моей земли. Я первую ночи
летела удалячыні. След тому, хто плыў ад родных ніў, і ляцеў бязгучны крык на далёкі мацярынк, дзе зялёныя палі каханы сніў. Там, дзе калеча прывядзе, кахалі і свабоднымі былі. Каб надзеў вышыні ураджай дабрыні, зялёныя палі маёй зямлі. Каб усім тым, каму мы пішам навагоднія і не толькі паштоўкі, лісты, хутчэй выйсці на свабоду, а разам з імі выйсці на свабоду ўсёй нашай краіне. І хай гэта хутчэй здарыцца. Хочется что-нибудь веселое и сумное порогатать, да? Типа реветь все-таки. Веселое и сумное. Веселое и сумное. Давайте Давайте. черговать. А? Черговать. Черговать. А коли это не можно сделать? Зараз. О, слухайте, а где вы берете на книги? То есть, як ви його розбираєте? Не скажу. Але могу позичить у помяркованих колькостях. Стараюся зараз якби. Не, ну, як сказати, я лічу, що погоджуся, ведаеце, на слабенькую четверочку по пятибалльной системе. Найлепшие зараз якби трымаюць удар так, што радасцю і надзеі дзеляцца. Мяне зараз хапае на... Ну, пасля 24-го амаль не пішу вершаў. Правда, спрабую кожны тыдзень што-небудзь украінскае знайсці і перакладаць. Вельмі раю вам такі ресурс, літаратурны часопіс беларускай паэзіі «Таубін» называецца. Там акрамя нашага свайго рознага добрага ёсць вялікая падборка уже з 25, я думаю, падборак украінскай паэзіі вось ад 24-22 па сённяшні дзень. Думаю, некалькі кніжак з гэтага вырасце. А яшчэ бывае такая штука, Мікола, як дэдлайн. Ён уже дысцыплінуе, хочаш не хочаш, ёсць натхненне, не ёсць. Тэкст давай да вечара, ці давай праз 3 месяцы. Дзякуючы такім штукам, 2 рэчы зрабіў, мне здаецца, карысныя. Пераклаў паэму Ульбака Райсам, ну і напісаў гэтую лібрэтта «Дзікае паляванне». Калі з тэлеграма выгуглю, могу вам нейкі кавалачак прачытаць, калі хочаце. Ці вы ўсе уже на 14 верасня купілі білеты. Не сумняюся, што Халезін з гэтага зробіць супер. Дарэчы, апроч фронтмена Сельчукова спявае цэлае сузор'е украінскіх спевакоў і спявачак. У мяне ёсць з гэтай нагоды нават таемнае заданне прыехаць у Варшаву і тыдзень працаваць з украінскімі спевакамі, каб яны спявалі лепш, чым Олег Скрипка краіну мрой. Бо кожны украінец паліцца, конечно, здаецца, такія блізкія мовы. Усіх разумеем 90% агульнай лексікі. А як Скрипка спявае, чу, я ці не сніцца порой. На гэтым сніцца адразу украінец паліцца, правда? Але і нам яшчэ вымаўляць і вымаўляць паляныцы розныя. Так. Обережно. Про вас мори будуть? Мори. Просто зараз. Як скажете. Давайте я вам их
два етапи заспяваю. Як ви до ідеї прослухати замість 3 куплетів 6? Я вам короткую історію пісні одразу просто покажу. Бо тие мури, які заспявала команда Тихановських у 20-м, ну, перед гэтым Хаданович у 10-м вигукнув на площі, глибоко, бездарно, але песня поволі почала, да, істи у народ. Ми ж люди, хутчэй, інтровертні. Нам треба 10 год, как перетравить песню. І, може бути, тое, що зараз пишеться, праз 10 годів вибухне у мільйонних праглядах і прослуховуваннях. Але яшчэ за 10 год до польскай, тады, калі Качмарскі, да, у 78-м ці 9-м зрабіў з гэтага гімн салідарнасці, за 10 год у Каталоніі Луіс Ільяк, ён на адрозненне ад качмарскага дзедуля яшчэ жывы, і дай Бог ему здоров'я, ён напісаў песню «Лестакка». Чаму «Лестакка»? Гэта слуп, які трэба паваліць, але ён 2 гукамі адрозніваецца ад слова «лестат» – рэжым. І кожны разумеў, рэжым Франка, да? Тут і диктатура, тут і нацыянальны прыгнёт Каталоніі. Можна было карацей пацярпець за каталонскую мову, нават так збіваюся. Так вось, Ільяк больш, як сказаць, павольную, роспачную. Песня Качмарскага, яна такая больш энергічная. Там адразу ў 3-м куплеце прыходзіць перамога. Причем перамога выяўляецца стрэмнай. Змагаліся за адно, атрымліваецца не зусім іншае. Да? А вот каталонская песня, яна пра бясконцае абсалютна змаганне. Вось рукі ўжо стерліся, да? Памёр дзядуля, які гэтую песню напісаў. Ужо унук вырас гэтую песню. Карацей, гэта муры адаптаваныя для Беларусі. Мне так у 20-м годзе падалося, я такое наспяваў сабе. Але потым будзе тое, што все ведаюць, зразумела. Дед мне казаў, на парозе пакуль чакалі святла, аля слупа пры дарозе сумна жывёла раўла. Той слуп, як наша доля, так прывязаны і мы, звалім яго, каб ніколі болей не ведаць турмы. Давай наляжем дружно все, і ён не ўстаіць, яго трасе, і ён хутка рухне, бо струхлеў, прагніў, прасеў, хістае мацней ганебны слух. І ён вораг волі, ты святлу, і ён хутка рухне, і добро дасць рады злу. Вёсны мінаюць і зімы, рукі падзерліся ў кроў, а слух у сэрцы радзімы магутнейшы ад муроў. Я ведаю, ён прагнілы, ты ўбіты глыбока ў душу, і я, губляючы сілы, у песні падмогі прашу. Вывучылі прыпеў. Давай наляжем дружно ўсе, і ён не ўстаіць, яго трасе, і ён хутка рухне, бо струхлі, прагніў, прасеў, хістае мацней ганебны слух. І ён вораг волі, ты святлу, і ён хутка рухне, і добро дасць рады злу. Дзе ж не спее, ужо нічога, знеслі злыя вятры. У выры майго старога я ўсё болей стары. Ты каб маладыя пачулі, стаю на парозе і пяю апошнюю песню дзядулі.
песню свою. Давай на меня дружно все, и он не устоит, и я может растет, и он кутка рухня по струне, прогнил, просел, чистая Москвы, гневный сон, и он ворох холит и святой, и он кутка рухня, и ковра расстраный сон, и он кутка рухня, и ковра расстраный сон, и он кутка рухня, и добро дасть рады лук. Отъёны и молодые, их незалеченно было, и он облож шевел городы с песней, что близко свело, и запаливались речки ему, плыл понад площадью дым, и он спрямал зруйну мелодую, не спрявали за их. Разборы, муры, прагнешь свободы, то горы, амур кутка рухня, и покопались свет старый. Разборы, муры, прагнешь свободы, то горы, амур кутка рухня, и покопались свет старый. Дедали суровый на памяти спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце грохало такт. Или у 100 000 догонял рыком, мороков бьют наповал, и шли на муры по всем свете старым, а он все играл и спевал. Разборы, муры, прагнешь свободы, то горы, амур кутка рухня, и покопались свет старый. Разборы, муры, прагнешь свободы, то горы, амур кутка рухня, и покопались свет старый. От уставшего тысячный рук вынул целая раз. Можно помнить и сносить им рук, на камени разбирать. Кожаный отшут пришел его час, силой отдать в борьбе. Но не знание той убрать нас, спевал был сам по себе, глядел, як щільные роди.
Ну і буде протяг мову переклад. Ці буде, Переклад протягнуто. ці буде, а єсть? Так, є. Мені здається, Качмарський писав протяг нашої класи. Ми зараз блитаємо дві Ні, помню, інші розні великі пісні. Ще більш змрочні. Не, Та мені здається, нам не кольки, надо. мені здається, кольки уже можна. Ну что, давайте я попробую что-нибудь такое прочитать. Что-нибудь наближающееся до конца, правда? Сколько часу у нас? Хвилин 20 є такого. Хвилин 20 есть или... У меня-то есть, а чи есть у... Конечно, можно повести тут побольше помните, для помнить. Накидывать, да? Добре, давайте я прочитаю вам один посур'йозній текст, хоч він так само глибоко не серйозний. Згадуємо, що плюс 25 і треба читати колядні вірші. Я зарифмував амаль документальну історію. Некоторые вучні тогочасного гуманітарного ліцея пам'ятають, коли зачинили його, пару установок, якраз таки Гданський ліцей, і дякувати світлій пам'яті меру, якого у Гданську згадують добрим словом Павла Адамовича, але так само і Литовський Віленський ліцей пропонували якби азель, можна сказати, да, місце, куди можна приземлитися, відзначити коляду у Вільні, або вчитися улетку на море у Гданську. Погодитеся, симпатичний бонус вельми. Але успешцы, мы все выезжали, тогда еще страшно подумать не было. Шенген уже был, а Литвы у Шенгені еще не было. И треба было каждый раз отрымливать литовскую або польскую визу. Тому пашпорты у белорусов заканчивались за полгоды от всей этой радости. И мы заехали туды просто по групповой візе. Уявляєте собі, да, з довгим списом тих, кого по одній візі пропускають. А потім мене неодольно потягнуло на одні коляди я з ліцеїстами у Вільні означив, а другі обіцяв сімейникам своїм і вернуться. Короче, я отксерив собі гэтую групповую візу і з гэтым ксероксом спробовал пройти межу. Конечно, першее, что зробили литовские помежники, зняли меня з автобуса, отвели кудись розбиратися. Я мекал, тлумачив і раптом кажу, що ну, ми тут якби з ліцеєм. Подождите, это белорусский гуманитарный лицей. Так я ж вас, я уже не буду дражниться, так я ж вас по телебаченню бачу, ви ж за правильні речі змагаєтеся, короче, праз 5 хвилин, а мене посадили назад в автобус, вернули этой помятый ксерокс групповой визы, я триумфально вернулся в Беларусь. Я полечил это самым сапраўдным колядным и новогодним цудом, как же такое частей з нами отбывалось. Щедрый вечер. Вечер на митні. Католики п'ють заварку. На українській, відомо, сідають їсти. На білоруській, махчимо, кульнули чарку. Добре їм кульбаша, яни атеїсти. Сніг на заставах такі ж, як у Вільні і Ризі. Зорне небо гонить думку об хлебе. У його розв'язі економічний кризис. Економить світло, і зорки, видать, лені. Троє бадяжів, 2 з візами, 3 без візи. Твари такі, що можна кричати горко. Кажуть, по Евроньюз виступали гонцы з Пізу. Быццам на усход від Шенгена горить зорка. Пенсіонер Volkswagen, як верблюд ад нагорби. Фоторобот-кіроўцы, вядомы мясцовым уладам. На рухомую стужку складаюць свае торбы. На моніторы у мытніцы. Золото, смирно, ладно. Перший з пакета брезента. На пакете багоўка. Ясно, что с белостоцкого супермаркета. Поговорим с пан Бальтазарский Карель. Где ваша страховка? Мэта поездки. Пишите. Зорный туризм. Вы, Мельхиорас Волхваускас, почему без визы? По ксероксе? Групповой? Трехгодовые давнины?
Хто підписав дозвол? Генерал-лейтенант Анубіс. Так, харе ви дурняться. Ну ви звіздуни. Раптом. Здорово, Каспярович. Земляк з-під Воложина. На коляди додому у нашому стилі. Тут здарається суд. Хоч і не положено. Усіх троїх. Навіть Лабуса пропустили. Рождество у Білорусі. Будуть пригоди на Сракова. Подарунок для мага, волхва, короля, звездуна. Недя над Ракова, Верника і Абуякова. Ніби зорка з ялинки світить яна. Ну и давайте уже эту мантру вам КВНовскую про бубню, бо чим далей, тим більше яна, по-моєму, як сказати, я лічив гэта своїми фантазіями, а потім гэтай фантазії як бы підтвердили шмат слухачоў, асабліва слухачак. Беларускія мужчыны не крыўдуюць нічога персанальнага. Пасля чытанняў шмат украінак, полек, літовак, латышак і нават две шведкі падыходзілі і казалі, што нашы мужчыны такія самыя. Не перацягвайце коўдру празмерна на сябе. Беларускія мужчыны. Беларускі мужчына прыходзіць на свет у камарыных укусах замест радзімак. І таму добра ведае, дзе больш балотаў, там больш радзімак. Беларускі мужчына ўмее апынуцца ў такой багне, што адтуль ні халеры не выцягнеш. Але беларускі мужчына цягне. Беларускі мужчына выдатна ведае 10 бульбяных страваў. І 110 адмазак не чысціць бульбы, бо мае шмат іншых справаў. Беларускі мужчына жыве ў самым цэнтры Еўропы. Калі верыць мапе, у гэтым цэнтры стаіць канапа. І беларускі мужчына ляжыць на канапе. Яго дзед перажыў калгасы і меліярацыю. Яго бацька крызіс сярэдняга веку і гіперінфляцыю. Яго дом перажыў рамонт. Яго кот перажыў кастрацыю. Ён гаворыць, што можа быць горай, і мае рацыю. Беларускі мужчына купляе машыну, прыгнаную з-за мяжы. І другую палову жыцця шчасліва жыве з ёй у гаражы. Беларускі мужчына футбольны фанат. Калі раптам заб'юць мазілы, шматкватэрны дом патрасаюць пякельныя сілы. Беларускі мужчына не чуў пра паліткарэктнасць ніколі. І таму жартуе так смешна, што лепей не слухаць без алкаголю. Кожны трэці п'е піва, другі кожны трэці гарэлку, а трэці, разумее, гарэлка без піва грошы на ветер. Беларускі мужчына падай жанчыне руку і набудзе кветак. І аднойчы паабяцае не раскідваць па доме шкарпэтак. Беларускі мужчына аматар праводзіць выходныя дома. Часам выйдзе на 10 хвілін, а вяртаецца ў ноч, дзе быў невядома. Засынае ў таксоўцы, што едзе дамоў, прачынаецца ў незнаёмым трамваі, і нікому не ясна, за што яго жонка трывае. Выбачае футбол і канапу, гараж і буханне. Беларускі мужчына, чысты аб'ект кахання. Давайте я вам 8 радочкаў прачытаю, бо грэх іх было б не прачытаць. Яны таксама для Ольгі Падгайскай пісаліся. Яна араторыю, якая потым з гэтага паўстала, назвала «Неба Марыі», але гэтыя словы тут ёсць. Там Марыуполь, тут Маці Божая. Тут гэта я як у Менску уже перамясціўся. Маці Божая на гербе. Марыя Калеснікава ў турме, якой Падгайская ўрэшце прысвяціла гэты музычны твор, карацей, пра усіх Марый, усе нябёсы, хай іх урэшце зачыняць, закрыюць ад пагроз і небяспек, карацей, за зорнае неба над галавой і маральны закон у нас, хутчэй бы свет да гэтага вярнуўся. Рэха б'е ў краты, старыя, старыя, старыя. Нашай і вашай свабоды, свабоды, свабоды. Між гарадамі Марыі, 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 зараз і тут, і заўсёды, заўсёды, заўсёды. Сэрца замкнёнае ўсходзе, ўсходзе, ўсходзе. Верні святло і адкрые, адкрые, адкрые. Новае неба. Марыі, Марыі, Марыі.
день перемоги. Любові. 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 Будем збирати наше церковне дарування. Я коли хрипну, не витягую, звичайно. Це слово можна вигуглити. Таємний голос. Удвох. Я ядовит, и чую Бог. Остатним эта песня не хвалю. Знайомий лад, відомий спів, так цар збентежено хрипів, усе, що мев, уклавши в аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты прагнул веры, ось яна, на даху ванной до вина, на трон и на життя твоє малює. Привяже до своей красы, на кухне зрежа волосы и выпьет с твоих устнов аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты кажешь химное имя, и что в именах, окромя того, за что и без имени люблю я. Неважно, грешник ти святий, по убожним слові чуєш ти, як вогнищем палає. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Як неслухняне дитя, живу на волмацах життя, роблю не шмат з тобою, не махлюю. Ты, Господ, песни все одно у хвилю, коли все чудно, не слово чуть мне только. Аллилуйя, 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 аллилуйя. У нас судовий дует тримався. Дякую. Слава Україні! Живі Білорусь! Так, тут хтось, а чи є хтось з Польщі, отак, отдавна жиє в Польщі, то можна було б сказати за вольність вашу і нашу, та за нашу і вашу свободу. Хай воно так. Дякую велике за увагу. Ну, можна я ще проявити